Вітаю, сябры! Перад вами самы сапраўдны топ-10 гульняў, якія выходзяць у красавіку і вартыя, як мне здаецца, каб вы пра іх ведалі. Можа нават падбіраце сабе што-небудзь у бібліятэку, бо і па жанрах, і па выкананні спіс атрымаўся даволі разнастайны. Сімулятары, жахі, пакрокавыя баі, касмічныя прыгоды і крутыя платформеры. Усё гэта расстаўлена ў парадку па шкале цікавасці, але гэта рэч суб'ектыўная і судзіць, што сапраўды варта вашай увагі, а што прахадняк, вызначаеце выключна вы самі. Насамрэч я вас падмануў, і гэта топ-11, дакладней топ-10 і адзін асобны бонус-трэк. Праект па-за спісамі і гонка, які можа і не створаны, каб змагацца з крутымі баевікамі і экшанамі, але можа пасяліцца на некаторы час у вашым сардэчку. Галоўны герой Adorable Adventures – маленькі дзічок Барыс. Пасля ляснога пажару ён губляе сям'ю і адпраўляецца на пошукі братоў і сясцёр. Яго галоўны інструмент – маленькая насапырка і ўласны нюх. Вам трэба будзе вучыцца адрозніваць пахі, ісці па следзе і паступова адкрываць усё новыя куткі свету. Дзеянне разгортваецца ў лакацыях, якія распрацоўшчыкі стваралі пад натхненнем ад нацыянальнага парку Сівены на поўдні Францыі. Барыс будзе бегаць па лугах, даследаваць сонечныя сцежкі, спускацца ў цёмныя пячоры і залазіць на скалістыя вяршыні. Свет напоўнены спакойнай атмасферай і гукамі прыроды, якія ўзмацняюць эфект прысутнасці. З часам герой пачне лепш арыентавацца па пахах, можна будзе фільтраваць ужо знаёмыя водары, каб знаходзіць новыя і папаўняць калекцыю. Акрамя асноўнай мэты, Adorable Adventures прапануе дадатковыя заняткі. Можна ўдзельнічаць у гонках на час, дапамагаць наводзіць парадак у парку і нават паспрабаваць раскрыць мясцовую легенду. Сюжэт, як сцвярджаюць распрацоўшчыкі, рэагуе на рашэнне гульца. Чакаецца на ўсіх асноўных платформах 30 красавіка. Галоўны герой за эколтыст, даследчык паранармальных з'яў Алан Рэблс адпраўляецца на невялікі востраў Гадстоун, каб высветліць абставіны знікнення свайго бацькі, які там нарадзіўся і неаднаразова згадваў гэта месца ў минулым, але ў канкрэтыку чамусьці аддаваў перавагу не занурацца. Гадстоун уяўляе сабой закінутую тэрыторыю са змрочнай гісторыяй. Да 1950 года тут дзейнічала секта, якая праводзіла акультныя рытуалы і эксперыменты. Але неўзабаве пасля таго, як пра гэта даведалася грамадскасць, востраў апусцеў. У ходзе даследавання Алану трэба будзе сутыкнуцца з варожа настроенымі звышнатуральнымі сіламі. Ён не можа супрацьстаяць ім у адкрытым баі, таму прыйдзецца ўцякаць. Геймплэй, акрамя стэлсу, пабудаваны на вырашэнні галаваломак і вывучэнню лакацый. У гэтым герою дапаможа містычны маятнік, які дазваляе зазіраць у тагасвет і змяняць яго ўласцівасці. Таксама з яго дапамогай выяўляюцца схаваныя сімвалы, крывавыя сляды і прадметы, што дадае дэтэктыўны складнік. Па некаторых звестках у поўнай версіі маятнік будзе мець 5 унікальных здольнасцяў для вырашэння галаваломак. Аўтары робяць упор на відовішчнасць і апавядання. У гульні прыстойная графіка з выглядам ад першай асобы, атмасферны саундтрэк, ну і да кучы галоўнага героя агучвае англійскі голас Геральта з Ведзьмара. Па трэйлерах складваецца ўражанне, што гэта будзе сярэдняга класу хорарнае апавяданне, але ці заўсёды трэба болей, каб атрымаць задавальненне аматару жанру. Журналісты, якія пагулялі ў частку гульні, адзначаюць, што праект можа нават уразіць і нагадвае Alan Wake і амнезію. Некаторым аглядальнікам хацелася б убачыць больш разнастайнасці ў стэлс-механіках, але агульны патэнцыял ацэньваецца вельмі высока. Кінематаграфічны хорар пра культ, прывідаў і гіпнатычныя маятнікі выходзіць на асноўных платформах 8 красавіка. У наяўнасці дэмка гульні. На 9-м месцы змяшчаецца яшчэ адзін хорар, але ўжо па вядомым сеттынгу. Ктулху The Cosmic Abyss імкнецца выйсці за рамкі звыклых гісторый пра культ Ктулху. Узяць хаця бы час дзеяння, сюжэт разгортваецца ў недалёкай будучыні ў 2053 годзе. Карпорацыі пачынаюць актыўна асвойваць акіянскія глыбіні з-за недахопу рэсурсаў на паверхні. Але на дне даследчыкаў чакае нешта куды больш страшнае за дэфіцыт кіслароду і адсутнасці святла. Пасля знікнення персаналу гарназдабываючай станцыі ў Ціхім акіяне расследавання даруюць Ноа, агенту спецыяльнага паранармальнага падраздзялення Інтэрполу. Пошукі прыводзяць у рэльеф затанулы старажытны мегаполіс акіянічных маштабаў, звязаны з культам Ктулху. Геймплэй будуецца вакол даследавання і аналізу доказаў. Неабходна вывучаць асяроддзе, збіраць дакументы і супастаўляць атрыманыя даныя ў спецыяльным меню.
У расследаванні нас будзе суправаджаць шыі-кампаньён, які дапамагае аналізаваць інфармацыю і арыентавацца ў прасторы. Галаваломкі маюць разгалінаваную структуру і дапускаюць альтэрнатыўныя шляхі праходжання. Асобны акцэнт зроблены на псіхічным стане героя. Расце ўзровень заражэння розуму, які змяняе ўспрыманне рэальнасці і ўплывае на развіццё сюжэта. Хорар прыгода ў сеттынгу поўнага ктулхіанства выходзіць на асноўных платформах 16 красавіка. Самсон, большасці з вас хацелася бы адразу дадаць самасуй, але ўсяго Макрэй вяртаецца ў горад Тиндлстон, у якім прайшла яго маладосць. У героя вялікія праблемы, ён шмат запазычыўся ў сур'ёзных людзей, таму вымушаны з галавой занурыцца ў крымінальны свет. Толькі там можна зарабіць патрэбную суму. Час працуе супраць нас. Кожны дзень даводзіцца рабіць выбар, якую місію выконваць, і кожны ж дзень выстаўляецца новы рахунак, аплату якога лепш не прапускаць. Сястра Самсона знаходзіцца ў руках зладзеяў. Самсон не прафесійны баец, а звычайны чалавек, які спадзяецца на сілу і кемлівасць. Падчас сутычак выкарыстоўвае прадметы акружэння ў якасці імправізаванай зброі. Прыйдзецца ганяць і на тачках, прычым транспарт досыць падрабязна прапрацаваны. Агулам складваецца ўражанне, што перад намі рэінкарнацыя старога хіта «Драйвер». Распрацоўшчыкі запэўніваюць, што адкрыты свет Тиндлстона будзе рэагаваць на дзеянні гульца. Паліцыя памятае аб мінулых пагонях, а фракцыі змяняюць стаўленне ў залежнасці ад рашэнняў, прынятых падчас выбару місій. Пры гэтым не варта думаць, што аўтары замахнуліся на лаўры GTA. Свет не такі вялікі, у першую чаргу гэта адзіночная прыгода на 15-20 гадзін з вялікім акцэнтам на сюжэт. Усё выглядае бадзёра і драйвова, калі не моцна хочацца займацца тысячамі квестаў па горадзе, а больш паўдзельнічаць у шчыльнай і баявой гісторыі. Экшн ад стваральнікаў серыі Just Cause выходзіць выключна на ПК 8 красавіка. Рэліз сёмага месяца амаль не застаўся незаўважаным і неяк падкраўся з далёкай будучыні прама ў гэты месяц. Праўда, з агаворкай у ранні доступ. Masters of Albion. Гэта жа гульня ад Пятро, таго самага Моліньё, легендарнага стваральніка серыі Fable і Black and White. Ён называе свой праект не меней як выкупленне за мінулыя няўдачы і прадстаўляе Альбіён як квінтэсэнцыю ўсяго, што ён ствараў за сваю кар'еру. Калі сцісла, то перад намі вельмі амбіцыйная сумесь з некалькіх жанраў, якая, мяркуючы па першых уражаннях, можа стаць як трыумфальным вяртаннем, так і чарговым напамінам пра тое, што прайм-час некаторых геніяў можа ўжо быць у мінулым. Black and White была вядома арыгінальнай канцэпцыяй гульні за Бога і яго падначаленых на зямлі. Masters of Albion не адыходзіць супердалёка ад гэтай канцэпцыі і з'яўляецца, са слоў Пятра, сапраўднай гульнёю Бога. Апісваецца праект як сплаў стратэгіі, сімулятара, гарадабудаўніцтва і Tower Defense. Гульнявы працэс падзелены на дзень і ноч. Днём вы займаецеся стварэннем, вы бажаство, якое лунае над картай у выглядзе гіганцкай рукі і можа тварыць цуды. Будуеце горад, праектуеце будынкі літаральна з кубікаў як канструктары і кіруеце эканомікай вашых падначаленых чалавечкаў. Ноччу надыходзіць час хаосу. На ваше паселішча нападаюць полчышчы монстраў і вам трэба будзе бараніцца. Для гэтага, вядома, трэба будаваць вежы і, што значна цікавей, усяляцца ў целы герояў, каб асабіста змагацца з ворагамі ад трэцяй асобы. Меркаванні журналістаў, якія ўжо бачылі гульню ў справе, падзяліліся. З аднаго боку, Masters of Albion называюць асвяжаючай і мілай, адзначаюць незвычайны гумар. Будынкі можна камбінаваць мудрагелістыя канструкцыі, і ўсё выглядае пацешна і незвычайна. З іншага боку раскрытыкавалі гульню, што яна бярэцца за ўсё і нічога не даводзіць да канца. На іх думку, кіраванне рэсурсамі занадта простая, а сістэма блізкага бою ад трэцяй асобы нагадвае гульні з PlayStation 2, і гэта параўнанне не гульні на карысць. Ну а пацягаць падначаленых рукой па карце можна будзе на ПК ў раннім доступе ўжо з 22 красавіка. Згодна з сюжэтам Афеліон, да 2060 года зямля становіцца непрыдатнай для жыцця і апошняй надзеяй для чалавецтва робіцца Персефона.
Нядаўна выяўленая планета на краі сонечнай сістэмы. Дарэчы, тэорыя пра яе сапраўднае існаванне ходзіць у навуковых колах, але пацверджання пакуль не знайшла. Дык вось, гульнявое еўрапейскае касмічнае агенцтва адпраўляе на планету даследчую місію з 2 вопытных астранаўтаў, якія павінны зразумець, ці падыходзіць гэта месца для зямлян. Місія ідзе не па плане. Карабель церпіць крушэнне падчас пасадкі, і цяпер каманда павінна выжываць у суровых іншапланетных умовах, адначасова ратуючыся ад нейкай формы жыцця, якая зусім не радая няпрошаным гасцям. Мы па чарзе кіруем абодвума героямі. Фізічна спрытная Арыядна пераадольвае небяспечныя перашкоды, выкарыстоўваючы падручныя сродкі. А Томас, які атрымаў траўму пры крушэнні, спадзяецца на назіральнасць і розум для вырашэння галаваломак. Уступіць у прамое сутыкненне з іншапланетнай пагрозай не атрымаецца. Зброі ў спісе рыштунку навукова-даследчага судна не прадугледжана, таму прыйдзецца спадзявацца на ўтоенасць і кемлівасць. Па словах аўтараў Aphelion, гэта сінтэз паркуру з Uncharted, напружанай стэлс-атмасферай Alien Isolation і навуковай фантастыкі Interstellar. Няма вялікіх спадзяванняў на атрыманне неймавернай гульні, але касмічная тэма чалавецтва ў заняпадзе і сутыкненні з іншапланетным розумам мною заўсёды віталася. На 6-м месцы навукова-фантастычная прыгода ад стваральніка Life is Strange, што мяне больш насцярожвае, чым абнадзейвае. Выходзіць на асноўных платформах 28 красавіка. Гэта адзіны праект са спіса, які ўжо паспеў выйсці ў красавіку Xenonauts 2 ці Ксенанаўты. Хаця выйшаў не зусім правільна, бо ў раннім доступе гульня вісела ўжо з 2023 года, і вось толькі зараз, 2 красавіка, яна атрымала версію 1.0. Дзеянне адбываецца ў 2009 у альтэрнатыўнай рэальнасці, дзе халодная вайна не скончылася, берлінская сцяна ўсё яшчэ стаіць, а краіны варшаўскага дагавору ўсё яшчэ пагражаюць усім сваім жалезным кулаком. Але існуе яшчэ трэцяя сіла – іншапланецяне, якія плануюць уварванне на зямлю. Падкантрольныя ім сярод людзей чысцільшчыкі рыхтуюць плацдарм. Супраць усёй гэтай погані стаім мы – інтэрнацыянальная сакрэтная арганізацыя, што дае нябачны бой і прышэльцам, і чысцільшчыкам. Перад намі не толькі пакрокавыя баі з зялёнымі чалавечкамі, але і па заветах XCOM пабудова і развіццё ўласнай ваеннай базы з мэтай ліквідаваць тэхналагічнае адставанне ад няпрошаных гасцей. За час ранняга доступу Xenonauts 2 атрымала больш чым 3,5 тысячы аглядаў у Steam, і 80% з іх аказаліся станоўчымі. Карыстальнікі хвалілі гульню за глыбокі геймплэй, дзякуючы якому яна вылучаецца нават на фоне даўняга перазапуску XCOM. Я ўжо паспеў правесці пару гадзінаў у даўгачаканым рэлізе, і было цяжка адарваць сябе ад праходжання місій, якія выглядаюць і вядуцца амаль як у тыя самыя алдовыя часы. Падвыглядаюць я не маю на ўвазе візуал, бо ён мне амаль што цалкам не падабаецца. Мадэлькі падаюцца пластыкавымі, нагадваюць старыя флэш-гульні, і ўсё нашмат бы лепей глядзелася нават на Unreal Engine, які мы так справядліва не любім. Але сам геймплэй ужо разгортваецца ў найлепшым выглядзе. Інтэрнацыянальныя каманды, розныя класы, знішчальнікі і перахопы НЛА, сакрэтныя місіі і даследаванні іншапланетных тэхналогій. Усё як трэба. Даступна ўжо з 2 красавіка і зараз прадаецца са зніжкай. І перад галоўнай тройкай нашага топу стаіць Джек Пеппер, ветэран вайны, які вырашыў зрабіцца дэтэктывам і змагацца з беззаконнем і злачыннасцю на вуліцах горада. Здаецца, гэта класічны нуарны сюжэт для крымінальнай драмы пра Амерыку 30-х, бандыты, прадажныя купы і герой-адзіночка, які адзіны нясе сцяг справядлівасці праз цемру ночы. Усё гэта ёсць у Mouse P.I. Fohaya, і з 30-х яны ўзялі не толькі гісторыю, але і візуальны стыль. Тыя самыя першыя чорна-белыя мультфільмы Дыснея. Сюжэт не занадта сур'ёзны. У першую чаргу гэта сатыра на амерыканскае грамадства часоў першай паловы мінулага стагоддзя. Геймплэй уяўляе сабой сумесь баевіка і метроідвані. Абяцана больш за 20 узроўняў у самых розных лакацыях, на вуліцах горада, унутры кінастудыі і опернага тэатра, на балотах і нават у каналізацыі. У арсенале галоўнага героя як класічная зброя таго часу, рэвальверы, томіган, вінтоўка каркана, так
так і фантастычныя ўзоры на кшталт ледзяной гарматы. Трэба адзначыць, што праект перажыў першы этап здзіўлення публікі сваім стылем і пачалі з'яўляцца новыя трэйлеры, дзённікі распрацоўкі, і аголам стварыўся вобраз не прахаднога мастацкага выказвання, а гульні, якая можа здзівіць. Большасць з тых, хто пагуляў абмежаваную дэма-версію, якая болей недаступна, адзначаюць, што гэта не проста прыгожы мультик. За стыльнай вокладкай хаваецца глыбокі і цвёрды шутер. Графіку асобна хваляць за тое, як зброя выплюўвае снарады. Гэта выглядае менавіта так, як у старых мультфільмах. Прадакшн гульні ацэньваюць як вельмі якасны, а сам праект ужо дадалі ў спіс чаканняў амаль 1,5 мільёны карыстальнікаў Steam. Чорна-белы мыш выходзіць 16 красавіка. Прагмата распавядае пра недалёкую будучыню, дзе чалавецтва займаецца актыўным засваеннем космасу. У прыватнасці, на месяцы працуе буйная даследчая станцыя і займаецца яна распрацоўкай месячнай руды, рэчыва, якое дазваляе сінтэзаваць усё, што заўгодна. Аднойчы сувязь з гэтай станцыяй перарываецца, а атрад ратавальнікаў, адпраўлены на дапамогу, сам трапляе ў бяду. Мы гуляем адразу за дваіх персанажаў: Хью, адзін з касманаўтаў, які ацалеў пасля аварыі, і Дыяна, андроід у абліччы маленькай дзяўчыны. Разам у гэтай касмічнай адаптацыі ідэі Bioshock яны спрабуюць выбрацца з базы і зразумець, што менавіта пайшло не так. Гульнявы працэс уяўляе сабой сімбіёз экшана і рашэння галаваломак. Ключавая механіка завязана на ўзаемадзеянні герояў. Дыяна ўзломвае праціўнікаў і сістэмы, зніжаючы абарону ворагаў, што дазваляе Хью знішчыць іх у баі. Гэты працэс рэалізаваны праз своеасаблівыя міні-гульні з узломам прама падчас бітваў, з-за чаго бойкі ператвараюцца не толькі ў праверку рэакцыі, але і ў тэст на кемлівасць. Распрацоўкай гульні займаецца Capcom, а значыць, перад намі самы сапраўдны высокабюджэтны касмічны баявік. Хутчэй усяго будуць распісаныя персанажы, гісторыя і, магчыма, нават драма. Робіцца акцэнт на стварэнне адчування ізаляцыі і небяспекі. Дызайн лакацыі, месячная станцыя, падземныя комплексы, тэхналагічныя зоны выкананы так, каб выклікаць пачуццё клаўстрафобіі і напружання. Пры гэтым у гульні шмат увагі надаецца гукавому суправаджэнню. Крокі, гукі механізмаў і роботаў ствараюць захапляльную атмасферу. Паводле ацэнак распрацоўшчыкаў, праходжанне асноўнай сюжэтнай лініі зойме каля 15-20 гадзін, а для поўнага вывучэння закуткоў да ўсіх 30. Прайшоўшыя дэмку гульні адзначаюць, што гэта смелая навукова-фантастычная прыгода, якая аб'ядноўвае галаваломкі і экшн. Дарэчы, дэмка ўсё яшчэ даступная ў Steam, але, на жаль, як і гульня, не ў Беларусі. Відовішчная касмічная прыгода выходзіць 17 красавіка на асноўных платформах і світчы. Другое месца аддаецца новаму роуглайт-экшну ад стваральнікаў Returnal – Saras. Дзеянне разгортваецца на планеце Каркоза, паглынутай зацьменнем, што абуджае вар'яцтва ва ўсім жывым. Вы кіруеце ваяром па імені Арджун, які трапляе ў пастку пастаянных смерцяў і ўваскрашэнняў. Яго місія – раскрыць таямніцы планеты і спыніць гэты хаос. Баі ў Сарас дынамічны, акцэнт зроблены на стварэнні відовішчных камбінацый, заяўлена трансфармацыя свету пасля кожнай смерці. Лакацыі перабудоўваюцца, адкрываючы новыя шляхі і ворагаў. Персанаж захоўвае частку прагрэсу праз сістэму пастаянных паляпшэнняў касцюма і здольнасцяў. Таксама будзе механіка другога шансу, якая дазволіць уваскрэснуць адзін раз за забег. Аглядальнікі адзначылі, што некалькі гадзін гульні стварылі ў іх адчуванне маштабнага сюжэта, які атрымаецца цалкам зразумець толькі пры уважлівым і, вядома, шматразовым праходжанні ўзроўняў Сарас. Журналісты пахвалілі геймплей, які стаў месцамі складанейшым за вяртання, хаця самі забегі сталі менш, у сярэднім яны займаюць 20-30 хвілін. У цэлым Сарас апісваюць як самую сюжэтна арыентаваную гульню распрацоўшчыка. Па духу яна нібы нагадвае класічныя навукова-фантастычныя фільмы. Аўтар выдання Games Radar увогуле псіхануў і назваў яе прэтэндэнтам на гульню года. Не ўсе аглядальнікі такія ж аптымістычныя, аднак адзначаюць, што з задавальненнем бы працягнулі свае прыгоды. Я з вялікім захапленнем пагуляў бы у Сарас, каб не той факт, што гэта халера выходзіць 30 красавіка эксклюзівам на PlayStation. Скрыжуем пальчыкі за нас ПК шляхту, бо папярэдні іх роуглайт Returnal я прайшоў з вялікім задавальненнем. Вядома, на першае месца па чаканнях я паставіў беларускі кіберпанк Replaced, які праз гады распрацоўкі і бясконцыя праблемы дабраўся да нас. І, здаецца, ужо нікуды не перасунецца, і мы нарэшце ўбачым гэты платформер
14 красавіка. Перад намі прывабны 2,5D рэтра-футурыстычны sci-fi платформер, дзеянне якога разгортваецца ў альтэрнатыўнай Амерыцы 80-х гадоў, пацярпелай ад ядзернай катастрофы. Штучны інтэлект Rich нечакана аказваецца замкнёным у чалавечым целе. Распрацоўшчыкі сфармулявалі асноўную ідэю гульні як «Што значыць быць чалавекам?». Хоць галоўны герой з'яўляецца замкнёным шыі ў целе небаракі, гэта не выказванне на тэму штучна-інтэлектных войнаў і спрэчак, якія ідуць прама зараз. Усё ж гісторыя была напісана не меней 5 гадоў таму. Распрацоўшчыкі з Setcat не спрабавалі зарабіць хардкорны экшн. У нейкі момант каманда нават зменшыла складанасць баёў, каб захаваць акцэнт на атмасферы і кінематаграфічнасці. А тыя, хто гуляў у дэмку, пацвердзяць кожнае слова, і атмасфера, і кінематаграфічнасць тут у наяўнасці. Па меры праходжання вы будзеце атрымліваць новыя прадметы экіпіроўкі, большасць з якіх спатрэбіцца як у бойках, так і ў платформінгу. Механізаваная кірка не толькі ломіць варожую браню, але і дазваляе лазіць па сценах, ці апгрэйд пісталета дазволіць нават адбіваць кулі і рабіць двайны скок. Звычайнае праходжанне зойме каля 8 гадзін, тады як для рэжыму пыласосу трэба будзе да 12. Гэта я лічу самы доўгачаканы праект у беларускай гульнявой супольнасці на гэты год, таму агляд на яе абавязкова з'явіцца на канале, дзе і пагаворым пра Replaced больш падрабязна, так што не забудзьцеся падпісацца. Вядома, важна адзначыць, што ў наяўнасці беларуская лакалізацыя, і мы такое падтрымліваем абедзвюма рукамі. Выходзіць 14 красавіка на ПК і Xbox, уключаючы геймпас. Прама зараз можна паглядзець дэмку ў Steam. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд. Гатовы да вашых меркаванняў і ідэй. Спіс, зразумела, чыста суб'ектыўны, і калі тут чагосьці няма на ваше меркаванне, чакаю гэта ў каментарыях. Таксама запрашаю тэлеграм-канала Рудзі, дзе кожны дзень ёсць што пачытаць. Ад усяго сэрца дзякуй усім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Гэта вельмі важна для развіцця праекта. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале і шмат іншага. Усе падрабязнасці на сайце Patreon. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч!